Беларусь сярод лідараў у свеце паводле колькасці асобаў інфікаваных коронавірусам на душу насельніцтва. Штодня гэты лік павялічваецца ледзь не на тысячу. Як цяпер варта змагацца з COVID-19 і куды можа завесці краіну цяперашняя палітыка ўлады ў дачыненні пандэміі? Матэрыял з Дмітра Міцкевіча. Беларусь атрымае 60 мільёнаў долараў дапамогі ад Еўрапейскага саюзу. Аднак толькі ў тым выпадку, калі будзе выконваць рэкамендацыі Сусветнай арганізацыі здароўя, але ні адмены масавых мерапрыемстваў, ні пераводу навучальных установаў на дыстанцыйную адукацыю пакуль не відаць. Кіраўнік Беларусі жа страшыў насельніцтва надта жорсткімі захадамі, якія нібы рэкамендавала САЗ. Они нам много советовали. Вплоть до карантина, возможно, комендантский час. Они нам рекомендуют, как некоторые пишут, вплоть до комендантского часа ввести. Если бы мы ввели, как нам тут некоторые предлагают, карантин и комендантский час, надо комендантский час, ведем комендантский час. Что за проблема ввести комендантский час? Ну надо это нашим людям. Аднак нідзе ў рэкамендацыях Беларусі камендантская гадзіна ўвогуле не ўзгадваецца. Адкуль яна тады ўзялася, невядома. Што праўда, цяпер нават гэтакія захады ўжо не дапамогуць, сцвярджае доктар медычных навук Томаш Анышык, упаўнаважаны па лабараторнай медыцыне вялікай польскай фірмы «Дыягностыка», якая выконвае тэсты на коронавірус. Са краі на свеце, так як Швеція. У свеце ёсць краіны, як Швецыя, якая не надта пераймалася ізаляцыяй. І там захворванняў досыць шмат, але неяк далі з тым рады. Ёсць краіны, як Польша, Чэхія ці Славачына, дзе была моцная ізаляцыя, і там сітуацыя выглядае добра. А ёсць краіны, дзе агулам не было ізаляцыі, як ЗША, і там дайшло да жахлівых сітуацый. Ізаляцыя, уведзеная на самым пачатку распаўсюду інфекцыі, была найбольш эфектыўнай. А чым далей у лес, як той казаў, то тым менш для гэтага падставаў. І цяпер сапраўды пытанне ў тым, ці ёсць сэнсу ізаляцыі ў Беларусі, бо той час, калі яна мусіла быць, ужо прайшоў. Фактычна, цяпер можа быць сэнс толькі ў ізаляцыі асобных эпіцэнтраў інфекцыі, каб весці свое асаблівае кропкавае змаганне. Дзеля гэтага трэба праводзіць вялікую колькасць тэстаў на коронавірус. Зараз яны вырабляюцца ў Беларусі, аднак спачатку мы атрымлівалі іх з Расіі, Кітаю і краінаў Еўразвязу. Па водгуках адмыслоўцаў, расійскія ды кітайскія тэсты былі нізкай якасці. Хорошо, что сами начали производить эти тесты. И оказались, белорусские тесты более точные. Ну, россияне же признались, вот главный врач, который сам заразился, он же тестировался российскими тестами, так это он назвал цифру 60. Вот такие тесты, и мы их тоже покупали. У Беларусі колькасць праведзеных тэстаў набліжаецца да 200 тысячаў, каля 19 на 1 тысячу насельніцтва. Напрыклад, у Польшчы гэты паказнік складае 7,4, у Расіі 23, ва Украіне 2,6, у Латвіі каля 25, у Літве 36,6. Найлепшы ж вынік у свеце ў Ісландыі, амаль 135 тэстаў на 1000 чалавек. Аднак у нас ёсць праблема з хуткасцю праведзення тэстаў і атрымання вынікаў. На відэа, знятым схаваным тэлефонам у адным з віцебскіх шпиталяў, пациенты скардзяцца лекару, што доўга чакаюць вынікаў тэстаў. Анализ пришел практически там через 6 дней. Ну, так, какого? Ты 26-го поступил, ты 4 дня без анализа или же? Ты чё? Без этого. Ковида вас взяли на ковид. Когда? Да, когда? Больше, чем неделю мы лежали вообще без... Не опять точно лежали. Не было тестирования, проблем. И сейчас проблемы с тестированием. Еще больше, чем тогда. Гэта означае, што лабараторыі перагружаныя і не выдаюць вынікаў анализа ў своечасова. Варта падкрэсліць, што ў Беларусі тэставаннем займаюцца толькі дзяржаўныя ўстановы. У Польшчы ж, напрыклад, падключаныя прыватныя лабараторыі. І яны абавязаныя даслаць вынікі тэстаў максімальна хутка. В Польшчы ёсць вымог фундушу здравя. У Польшчы ёсць патрабаванне, каб вынікі тэстаў былі вядомыя не пазней, чым праз 24 гадзіны. І рэдка бывае, калі гэтае правіла парушаецца. Бо калі вынік прыходзіць пазней, лабараторыя пагаршае сваю рэпутацыю ці губляе грошы. У той жа момант спецыялісты лічаць, што дзеля атрымання рэальнай колькасці захворванняў і смерця ў Беларусі варта памножыць афіцыйныя дадзеныя ўладаў як мінімум на 5. Бо нават з адкрытых крыніцаў вядома, што не ўсе шпіталі маюць дастаткова тэстаў, а да таго ж хапала выпадкаў, калі тэсты рабілі няправільна.
У Центральной і Повночної Європі кількість тяжких випадків значно менша, чим у Італії, Франції чи Іспанії. А це, напевно, не тому, що ми такі мудрі, досконалі, де маємо таку видатну медичну систему. Мусить бути інша, генетична популяційна причина. Один з моментів, у яким є розниця між нашими країнами і Повночної Європи, і США, там не роблять прищепок супроти туберкульозу. А у нас вони дагетуль робляться. І прищепка від туберкульозу певним чином повелічує імунітет організму. Тому, може бути, це той чинник, який нас уратовал. Аднак пакуль про уратаванне казаць рана. Папярэдні прагназуецца, што пік захворванняў мусіць прыпасці на канец траўня, бо краіну мусяць дагнаць наступствы радаўніцы, суботніка ды парада на 9 траўня, да якога ўсё яшчэ рыхтуюцца, і ў якім адмовіліся прымаць удзел нават традыцыйныя замежныя госці, вайскоўцы з Расіі і Кітаю. Лукашенко застався паслядоўным. Маецца на ўвазі, што калі ад кагосьці і можна было чакаць нейкіх таких унікальных выбрыкаў і непрымання агульнай сусветнай лініі, так гэта ад аўтарытарнага кіраўніка аўтарытарнай Беларусі. У гэтым сэнсе ён толькі пацвердзіў свой імідж такога чалавека, ну, скажам, не заўсёды адэкватнага, скажам, сусветным нормам, які любіць ісці не ў нагу, калі ўсе ідуць у нагу, і гэтак далей. Атрымалася, што каронавірус сарваў з кіраўніка Беларусі ў чарговы раз апранутую маску гатовага да рэформаў і лібералізацыі палітыка, які ідзе на збліжэнне з Захадам. Ды і самі беларусы адчулі на сабе наступствы дзеянняў кіраўніцтва краіны. Гэтак, паводле сацыялагічнага даследавання беларускай аналітычнай майстэрні, цяпер больш за 60% беларусаў лічаць, што краіна знаходзіцца ў дрэнным эканамічным становішчы. З пачатку году гэты паказнік вырас лічы на 20%. То ли еще будет, и где будем мы после этой беды? Нам надо думать о том, что будет с нами после того, как уйдет эта пандемия. Цікаво, что с просьбой до кіраўніцтва Беларуси выполнять рекомендации САЗ звернулася нават постоянный представник ААН в нашей краине Йоанна Казана-Вишневецкая. Публикация подобного открытого звороту от этой организации – это крик души, який означает, что все дипломатичные каналы сувязи с уладами Беларуси практично вычерпаны. Покольки тут Александр Лукашенко кажет, что никого не дозволить зволить с предприемством, с іншого боку, Беларусь не одиная краина, якая зараз реально не допомагає своїм громадянам, які, як і во всім світі, зведують економічний кризис. І це лишній раз штурхне потенційних, скажем, інвесторів. Ну, а коли в самому драматичному, горшому варіанті подія, Білорусь знову в цьому сенсі стане таким пандемічним ізгоєм, коли просто меры, якія прымае беларускае кіраўніцтва, будуць прызнаны недастатковымі, ці, напрыклад, будзе публічна вынесены недавер беларускай статыстыцы, і тады гэта можа адбіцца на тым, што сапраўды беларускіх грамадзян даўжэй, чым іншых, не будуць пускаць у іншыя краіны. Таким чином, провокационная риторика и фактичная отмова от подпорядкования рекомендациям международных институтов могут отбиться не только на политичном имидже страны, с якой будет мало желающих иметь справы, а и на всех белорусах.